Зараз мы пагутарым пра назвы дзён тыдні ў мовах свету. Здаецца, што можна цікавага знайсці ў словах, якіх толькі 7 у кожнай мове. Але паспрабуем што-небудзь такое зрабіць. Па-першае, чаму менавіта 7? Гісторыя семідзённага тыдню вельмі доўгая, і ідзе гэта ці то ад Месапатаміі, ці то ад старажытных габрэяў. Так ці інач, семідзённы тыдзень мы знаходзім у розных народаў, нават тых, якія не кантактавалі адзін з адным. Тлумачэнне гэтага простае. Калі мы гаворым пра месячны год, то бок ад маладзіка да маладзіка праходзіць 28 дзён, а 28 дзён проста падзяліць на 4 перыяды па 7 дзён. Таму шмат якія народы рабілі семідзённы тыдзень. Гэта быў не адзіны магчымы варыянт. Напрыклад, нам вядома, што у рымлянаў былі 8-дзённыя гандлёвыя тыдні. Ці, напрыклад, не так даўно у Савецкім Саюзе ў 30-е гады спрабавалі зрабіць 5-дзённы працоўны тыдзень. Навошта гэта было патрэбна? Для таго, каб заводы і фабрыкі працавалі без перапынку, таму што ўсе людзі дзяліліся на 5 груп, і кожная група мела свой выходны ў адзін з 5 дзён. Таму кожны дзень працавалі 4/5 насельніцтва. Потым паспрабавалі зрабіць 6 дзён, а потым ад гэтай думкі адмовіліся і вярнулі семідзённы тыдзень. Але вернемся да лінгвістыкі. Ёсць некаторыя мовы, у якіх тое, што ў тыдні 7 дзён, адлюстроўваецца нават у самім слове. Напрыклад, у паўднёваславянскіх мовах слова «тыдзень» гучыць як «седміца». У балгарскай, у македонскай, нават у старажытна-рускай было менавіта так. Зразумела, што гэта паходзіць ад слова «сем». Наша слова «тыдзень», якое захоўваецца ў заходнеславянскіх мовах і ўсходнеславянскіх, акрамя рускай, у гэтым слове лёгка пабачыць корань «дзень». А вось што значыць «ты» мы можам зразумець, калі паглядзім, напрыклад, на польскую мову, дзе родны склон слова «тыдзень» будзе не «тыдня», а «тыгодню». І мы бачым, што гэта нейкі паказальны займеннік, той ці гэты. Адзінае выключэнне – гэта руская мова, дзе слова «тыдзень» гучыць як «недзеля», але мы з вамі ведаем, што ва ўсіх іншых славянскіх мовах нядзеля – гэта менавіта 7-ы непрацоўны дзень тыдню. Чаму ён так завецца? Здаецца, што гэта зразумела. Гэта дзень, калі мы не працуем, калі мы нічого не делаем. І смешна, што ў рускай мове гэтае «нічога не робім» перайшло з аднаго дня на ўсе 7 дзён. Калі мы вернемся да беларускага тыдню і паглядзім на нашыя назвы дзён, то мы пабачым, што іх можна падзяліць на 3 групы. Першая група – гэта нядзеля, пра якую мы ўжо казалі, то бок дзень, які атрымаў сваю назву, зыходзячы з таго, што ў гэты дзень робяць, а дакладна ў гэтым выпадку не робяць. Слова субота належыць да той самай групы, што і нядзеля, але мы гэта не разумеем, таму што гэта запазычанае слова, і да гэтага вярнуся трошкі пазней. Канешне, звычайны носьбіт мовы не разумее сэнс запазычанага слова, і гэта мы можам пабачыць, напрыклад, у венгерскай мове, дзе словы «серда», «чутверток» і «пентек» мы, як носьбіты славянскай мовы, разумеем, што гэта запазычаныя славянскія серада, чацвер і пятніца, але ніякі носьбіт венгерскай мовы, канешне, гэтага не разумее. Другая група – гэта словы «аўторак», «чацверг» і «пятніца», то бок словы, назвы дзён, у якіх ёсць нумар у сваёй назве. Аўторак – гэта другі дзень, чацверг – чацвёрты і пятніца – пяты. І трэцяя група – гэта панядзелак і серада. Гэта дні, якія маюць свае назвы, зыходзячы з парадку, то бок адносна іншых дзён у тыдні ці тыдня ўвогуле. А зараз паглядзім на назвы дзён тыдню ў розных мовах свету і пачнем, напэўна, з нумарнога тыпу, то бок тых моў, дзе назвы дзён паходзяць ад нумароў. Такіх моў шмат. Гэта літоўская і партугальская, гэта шматлікія тюркскія мовы, як, напрыклад, турэцкая ці казахская. Гэта арабская і персідская, гэта некаторыя мовы паўднёва-ўсходняй Азіі, кшталту кітайскай і в'етнамскай, і некаторыя іншыя. У некаторых з гэтых моў усе 7 дзён маюць назвы, якія паходзяць ад нумароў, у некаторых большая частка. Напрыклад, у літоўскай мове усе 7 дзён паходзяць ад нумароў. Пермадзіяніс, антрадзіяніс, трычадзіяніс і так далей да 7-га дня. Таксама выглядае партугальская мова, у якой мы можам пабачыць назвы сегунда-файра, тэрса-файра і гэтак далей. Смешна, што файра значыць кірмаш, таму
партугальцы такія вясёлыя людзі, у якіх ёсць другі дзень кірмашу, трэці дзень кірмашу, чацвёрты, акрамя першага, але да гэтага мы вернемся трошкі пазней. Другі тып – гэта парадкавы тып, пра які я ўжо казаў, і ў славянскіх мовах да гэтага тыпу належаць серада і панядзелак. Серада, зразумела, гэта сярэдні дзень тыдню, але ўзнікае пытанне. Калі у тыдні 7 дзён, тады сярэдні дзень мусіць быць чацвёртым. Можна адказаць на гэтае пытанне, што, мабыць, мы пачыналі лічыць ад нядзелі, тады серада якраз апынецца чацвёртым днём і будзе сярэдзінай. Але ж мы бачым, што серада ідзе пасля аўторка, які другі, то бок второй, а пасля серады ідзе чацвер, які чацвёрты. Не атрымліваецца. Адказ на гэтае пытанне такі. Калі мы паглядзім на слова панядзелак, мы ўбачым у ім прыстаўку па, якая мае той ж самы сэнс, як прыстаўка па ў словах папоўдні, пасля поўдня, ці пахмелле, пасля хмелю. І гэта дзень, першы дзень, які ідзе пасля нядзелі. Тады аўторак будзе другі дзень пасля нядзелі, а не другі дзень тыдню. І тады серада атрымліваецца чацвёртай і сярэдняй, і ніякай праблемы з тым, што аўторак другі, а чацвер чацвёрты ў нас не ўзнікае. У іншых мовах таксама шмат такіх назваў. Напрыклад, у нямецкай мове мы ведаем слова «Sonnabend», і гэта не вечар сонечны, а вечар перад Sonntag, перад сонечным днём. У швабскім дыялекце нямецкай мовы ёсць назва «Aftermontag», што значыць пасля панядзелка, і зразумела, што гэта аўторак. Шмат у якіх мовах ёсць такое ж слова, як нашая серада. У ісландскай мове ёсць слова «miðvikudagur», якое мае корані «mid» – сярэдзіна, «viku» – тыдзень і «dagur» – дзень, што значыць сярэдні дзень тыдню. Ці, напрыклад, у тасканскім дыялекце італьянскай мовы ёсць слова «mezzedima», якое паходзіць ад «media settimana», сярэдзіна тыдню. Шмат якія мовы маюць значэнне пачатку тыдню. Напрыклад, у венгерскай мове ёсць слова «hetfö», што значыць «галава тыдню». Ці, напрыклад, у адыгейскай мове ёсць слова «plipe», «bli» – гэта 7, а «p» – гэта нос, такі нос 7. Яшчэ адзін досыць часты сюжэт – гэта пост, таму што ў хрысціянстве ёсць серада і пятніца – дзень посту. І, напрыклад, у сучаснай ірландскай мове чацверг завецца дзень паміж постамі. Трэці тып, пра які мы казалі, гэта функцыянальныя назвы. Калі мы называем дзень, зыходзячы з таго, што робяць у гэты дзень. Як я ўжо казаў, у славянскім тыдні гэта нядзеля, дзень, калі мы нічога не робім. І субота, якая паходзіць ад шабата, а шабат у старажытнай габрэйскай мове паходзіць ад дзеяслову, які мае значэнне адпачываць, нічога не рабіць. У іншых мовах мы можам знайсці іншыя функцыі дзён. Напрыклад, у скандынаўскіх мовах, у шведскай «lørdag» ці у ісландскай «laugardagur», гэта старажытна ісландская мова, «lør» ці «lauga» значыць праць. Гэта дзень, каб усе пралі. У венгерскай мове мы можам знайсці канец тыдню слова «vasárnap», і слова «vasár» нам можа быць знаёма, гэта слова «базар», то бок гэта базарны дзень. Тое ж самае ёсць у некаторых дыялектах італьянскай мовы, дзе «lumercato», таксама дзень гандлю, дзень кірмашу, можа значыць альбо аўторак, альбо серада, у залежнасці ад таго, у які дзень у сярэднявеччы ў гэтым рэгіёне праходзіў кірмаш. У мовах, на якіх размаўляюць мусульмане, амаль ва ўсіх пятніца завецца запазычаннем з арабскай мовы. Па-арабску гэта будзе «йоум аль-джум'a», і «джум'a» значыць аб'ядноўвацца, яднацца, то бок збірацца разам для сумеснай малітвы. І гэтае слова запазычана і ў тюркскіх мовах, і ў персідскай, і шмат у якіх іншых. Яшчэ адзін характэрны сюжэт – гэта пятніца як прыгатаванне да шабату, то бок прыгатаванне да канца тыдню. У армянскай мове пятніца завецца «урпат», і гэта і значыць прыгатаванне. Ці, напрыклад, у грэцкай мове пятніца завецца «параскеві», што значыць таксама прыгатаванне. І цяпер зразумела, адкуль у славянскай традыцыі ідзе параскева пятніца, святая, якая неяк звязаная з пятніцай. Ад грэцкай «параскеві» прыгатаванне. Смешна, што у адыгейскай мове
на якой размаўляюць мусульмане, якія жывуць на Каўказе, ёсць серада і пятніца, якія завуцца береске-жи і береске-шхуа. Прычым жи гэта памяншальны суфікс, а шхуа гэта павелічальны суфікс. Што ж такое гэтае береске, якое ў сераду маленькае, а ў пятніцу вялікае? Можна было б сказаць, што гэта пост, але пост на адыгейскай мове будзе інакш. Гэтае береске гэта запазычанне той самай параскевы, пра якую мы зараз і казалі. Канешне, з сучасных носьбітаў гэтага ніхто не адчувае. Ну і пост таксама сюжэт, які сустракаецца ў розных мовах, напрыклад, у ірландскай мове. Серада гэта дзень першага посту, а пятніца гэта проста дзень посту, ну а чацверг, як я ўжо казаў, гэта дзень паміж постамі. Бывае так, што назва дня паходзіць не ад функцыі, а ад характарыстыкі. Напрыклад, у латышскай мове мы бачым нядзелю, якая завецца сведіена, святы дзень ці дзень свята. Ці, напрыклад, у санскрыце субота гэта была нешчаслівы дзень, таму субота звалася пангвасара, то бок кульгавы дзень. Ну і апошняя група, пра якую мы яшчэ не казалі, але мы можам пабачыць у рускай мове, гэта рэлігійнае паходжанне назвы. Хаця, канешне, пост гэта і функцыя, і рэлігія. У рускай мове мы бачым слова «воскресенье», якое, зразумела, паходзіць ад хрысціянскай традыцыі. Але ў заходнееўрапейскіх мовах мы бачым не хрысціянскія, а паганскія назвы дзён. У раманскіх і германскіх мовах, а таксама у кельцкіх, у албанскай, у індыйскіх мовах назвы дзён паходзяць ад назваў паганскіх багоў ці планет там, дзе яны супадаюць. Нядзеля і панядзелак завецца, ну, скажам, у ангельскай мове Sunday і Monday, то бок дзень сонца і дзень месяца. А далей мы бачым розных багоў. Цікава, што паходзіць гэта ад рымлянаў, але калі германцы запазычылі гэтую сістэму ў рымлянаў, яны замянілі багоў рымскага пантэону на багоў свайго пантэону, зыходзячы з таго, якую функцыю выконваў той ці іншы бог, у гонар якога быў названы той ці іншы дзень. Напрыклад, мартеді італьянская гэта дзень Марса, гэта аўторак, і Tuesday у ангельскай мове гэта дзень Цюра ці Ціра, бога вайны, як і Марс. Цікава, што ў некаторых дыялектах германскай мовы ў Аўстрыі сустракаецца слова «эргетаг», якое паходзіць з «ар'ятаг», то бок дзень Арэса. А Арэс гэта суадносна грэцкі бог вайны. Невядома, як грэцкі бог вайны дайшоў да Аўстрыі, але гэта тое, што мы бачым. Серада гэта «меркаледі» у італьянскай мове. Дзень Меркурыя, бога, які адказваў, так сказаць, за гандаль. Але у германскіх мовах «Wednesday» гэта дзень Одзіна, галоўнага богу. Чаму так атрымалася, што у рымлянаў гэта бог гандлю, а у германцаў гэта бог галоўны? Атрымалася гэта так, што чацвер, Джовіді, дзень Юпітера, дзень галоўнага бога, гэта ягоная пасада, і бога, які адказвае за гром і маланкі, гэта яго функцыя, гэта ў раманскіх мовах, але у германцаў быў галоўны бог, гэта адзін і гэта Одзін, і быў бог, які адказваў за маланкі, гэта іншы бог, гэта Тор. І гэта тое, што мы бачым Thursday, дзень Тора. Проста адзін бог распаўся на двух у германскіх мовах. Цікава, што ў палабскай мове, гэта такая мёртвая славянская мова, на якой размаўлялі на тэрыторыі сучаснай Германіі, мы сустракаем дзень з назвай Перендан, то бок дзень Перуна. Цяпер зразумела, чаму гэта назва для чацвярга, і зразумела, чаму некаторыя лінгвісты тлумачаць такім чынам паходжанне прымаўкі пасля дожджыку ў чацверг. У шматлікіх мовах Еўропы чацверг гэта дзень грому і маланак. Ну і адзіны жаночы дзень гэта Венерді, дзень Венеры у італьянскай і іншых раманскіх мовах, ці Friday, дзень Фриг, жаночай багіні у германскім пантэёне. Ну і яшчэ захаваўся дзень Сатурна у ангельскай мове, Saturday, у іншых мовах ён замяніўся на тое ж самае запазычанне шабат з старажытнагабрэйскай мовы. Нядзеля у раманскіх мовах перастала быць днём сонца, зараз гэта Dies Dominica, ці Dimanche, як у французскай, гэта дзень Господа. І гэта вельмі цікава і, мабыць, нават смешна, што мы жывем 5 дзён па паганскім календары, а 7-й дзень у нас хрысціянскі дзень. У гэтых
кароткіх спісах 7 словаў захоўваецца гісторыя некалькіх тысяч год развіцця еўрапейскіх і не толькі еўрапейскіх народаў. Я ўжо казаў пра адыгейскую мову, па-адыгейску нядзеля будзе тхеўмахва. Тхэ – гэта Бог, махва – гэта дзень. Чаму у мусульманаў нядзеля – гэта дзень Бога? Таму што, як і у хрысціянскіх еўрапейцаў захоўваецца мінулае ў выглядзе паганскіх багоў, так і ў адыгейцаў захоўваецца тое, што да 16 стагоддзя яны былі хрысціянамі. І, напрыклад, у кабардзінскай мове, якая роднасная адыгейскай, пятніца завецца Мер'ем, і гэта паходзіць ад імя Марыі, як, напрыклад, і ў сецінскай мове Майрэмбон – гэта таксама пятніца. Такім чынам, мы бачым, што у невялічкіх семіслоўных спісах, якія мы можам параўнаць у розных мовах, мы можам знайсці, па-першае, досыць цікавыя сістэмы, 4 тыпы з'яўлення назваў, якія ці сустракаюцца разам у мяжах адной мовы, ці могуць умяшчаць некалькі розных тыпаў. А па-другое, там захоўваюцца некаторыя сляды гісторыі, культуры і традыцый носьбітаў гэтых моў.